Надарма і рвалася, сказаў Васіль, барабанячы ў парозе бляшанаю самаварнаю трубою і не зірнуўшы к Абдзіраловічу. «Ото ж надарма», – дадаў ад столу той, лістаючы капітал, і падумаў, што будуць гніць яе старыя косці сярод мураваных падзямелляў чужое Масквы. Пайшлі дні за днямі. Васіль хадзіў на работу, бегаў на сходы, працаваў у камітэце. І Абдзіраловіч рэдка захадзіў да яго, нудзіўся ад дзяньгубства і разважаў, што рабіць. Так было, пакуль не прыкульгаў з бальніцы Карпавіч. Рана яго была зусім не цяжкая і лёгка загаілась, але кулька зачапіла нешта такое, што Карпавіч так і застаўся кульгавым. Ён надта бедаваў, што схаўтурылі бабу без яго, але незабавам уцешыўся з важнай для яго прычыны. Цэнтральны камітэт партыі запрапанаваў яму паехаць у ВН, у сваю старану, і памагчы там таварышам наснудзіць бальшавіцкі лад жыцця. Першы раз давалі такую веру гаршку, і дзядок так дужа здаволіўся, што доўга ніяк не ўмеў схаваць свае гордыя радасці. Падбіў ехаць Васіля і не быў працівен, што хлапец намовіў ехаць з імі ў Н прапаршчыка. За прыгожыя відалі упадабаў Абдзіраловіч новае места, і гулянне па мясцовых ваколіцах было салодкім для яго супакоем ад бальшавіцкай і сабатажнай бесталкоўшчыны на цывільнай службе, дзе пачаў працаваць, калі Энская вайсковая камісія звольніла яго па беламу білету. Меў даволі часу, жыў адзінотна ў невялікай і ціхай жыдоўскай сям'і. Упадабаў гуляць і любавацца на прыгожыя відалі наўкол Н і разважаць аб жыцці. Перабіраў у памяці розныя часіны жыцця свайго, асабліва дзяціных гадоў, як знаходзіўся ў крупках. І пэўніўся цяпер, што ніколі не меў ён такога сыняга чуцця да старога пана Абдзіраловіча, да памяці забітай сялянамі пані, якое зазвычай бывае ў дзяцей да сваіх бацькоў. Яму здавалася, што прынамсі да нябожчыцы маткі ён заўсёды болей чымся да іх меў прыязнасці, як бы кроўнай блізкасці, хоць і не ведаў, што яна не толькі любая для яго нянька-маланка, а яго родная матка, і цяпер разважаў так. Ну, ведаю аб матчынай тайне, а што ж змянілася ў думках маіх ці ў чуццях маіх? Нічога. Але бесстаронні чалавек, паглядзеўшы на яго збоку і абмеркаваўшы кожны рух яго нутранога жыцця, сказаў бы, што калі прызнанне канаючай маткі нічога не адмяніла ў яго адносінах, хоць бы ў думках, да блізкіх так ці іначай яму людзей, маткі, старога Абдзіраловіча, забітай пані, Васіля, дык неўпрыцям для яго самога гэтае прызнанне ўжо адмяніла яго адносіны, ці лепей сказаць пагляды яго на адношанне да сацыяльнай рэвалюцыі і на ўчасце ў наладжванні новага жыцця. Раней быў ён быццам звонку ад народа, ад сялянскай і работніцкай грамады, пазіраў на рэвалюцыйную завіруху так, як некалі на вялікі пажар у сяле. Гэта значыць так, як можа пазіраць толькі старонняя асоба. Калі раней бачыў, як на кожным вакзале, на кожнай вярсе і чым бліжэй да фронту, так тым балей катастрафічна гінула жыццё вялікай імперіі, створанае крывавымі мазалямі і потам гэтай грамады. Калі бачыў, як разам з тым гінула наўкол астатняя сумленнасць і гінула астатняе спадзяванне, што ком яшчэ зачэпіцца на нейкім сучочку і не разаб'ецца ў дробныя брызачкі пад гарою. Калі разважаў раней усім чыста, што дзелася каля яго, дык ізноў-такі сябе збоку, воддаль ад народнага няшчасця, па-за праклятаю чертою. Толькі часам плёскаў ён рукамі, як нехта добры над чужой бядою. Цяпер жа адмена яго была ў тым, што, пачуўшы прызнанне маткі, ён быццам пачуў і сябе тою грамадою, ад якой стаяў раней збоку. Калі раней на ўчынкі розных непачэсных ахвотнікаў кіраваць няшчаснаю людскою чарадою глядзеў, як на ўчынкі адурэлых, которые пакуль што сваволяць бескаранна, дык цяпер пільнаваў з асаблівай балючасцю кожную з боку іх няпраўду.
хоць і заставаўся яшчэ в угоду свайму характару толькі пабочным глядзеннікам і ціхім думаннікам. Разам з тым усё болей не любіў тых афіцэраў, што ўсё выязджалі і выязджалі па-за чарту бальшавіцкага панавання. І ўсё болей набіраўся прыкрасці да сабатажнікаў у гэнай чарце. Разам з тым, аднак, усё болей цешыўся, што сам зволены з войска па беламу білету.